Ну прикол. Центр выбаркам апублікаваў дэкларацыю Лукашэнкі і ўсіх яго 4 спойлераў. Сам Лукашенко за 23 год зарабіў нібыта 203 590 рублёў. Гэта каля 4800 баксаў штомесяц. Пры гэтым ні машын, ні нерухомасці, ні актываў не запісана. А вось у яго афіцыйнай жонкі Галіны прыбытак на 9703 рубля. Гэта пенсія і доходы ад акцыі. У астатніх куды цікавей. У Гайдукевіча 157 708 рублёў і ёсць кватэры ды аўто. У Ганны Канапацкай 93 978 рублёў і таксама маёмасць. У камуніста Сергея Саранкова 157 637 рублёў, а у Александра Хижняка усяго 14 831 рубель. Toyota Camry і Lexus. Карацей, кантраст такі, што у Лукашэнкі быццам нічога, акрамя зарплаты і не мае. Маўляў, сціплы кандыдат. Але вось дэкларацыі сына Колі пакуль няма, але яна павінна быць апублікаваная. Калі